Новы дзіцячы садок на 200 месцаў адкрыўся ў Оршы. Трохпавярховы будынак узведзены ў маладым густанаселеным мікрараёне за Дняпроўе 5. Праблемы і перспектывы юрыдычнай адукацыі. Са студэнтамі і выкладчыкамі Полацкага дзяржуніверсітэта сустрэўся старшыня Вярхоўнага суда Беларусі Валянцін Сукала. Самая жаданая – першая прэм'ера тэатра імя Якуба Поласа ў новым сезоне. Рамантычная камедыя Сергея Гіргеля па матывах французскай драматургіі. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Новы дзіцячы садок на 200 месцаў адкрыўся ў Оршы. Трохпавярховы будынак узведзены ў маладым густанаселеным мікрараёне за Дняпроўе 5 па сучасным праекце. Пад адным дахам размясціліся прасторныя памяшканні для творчасці, трэнажорная і спартыўная залы, басейн, медыцынскі блок, кабінет інтэрактыўнага навучання. Для маленькіх жыхароў райцэнтра створаны максімальна камфортныя ўмовы для заняткаў і адпачынку. У гэтым упэўніліся і нашы карэспандэнты. Для жыхароў маладога мікрараёна за Дняпроўе 5 доўгачаканая і радасная падзея. Нарэшце адчыніліся дзверы новага дзіцячага садка, за будаўніцтвам якога яны пільна сачылі. Мы очень рады, что у наших детей появилась такая возможность посещать компьютерный класс, бассейн, современные уютные группы, в которых дети будут чувствовать себя как дома. Поэтому сказать, что мы довольны, это ничего не сказать. Мы очень рады. Прасторныя светлыя пакоі, сучасная мэбля і афармленне, новае абсталяванне. Дзіцячы садок пабудаваны з выкарыстаннем самых навейшых матэрыялаў і тэхналогій. Устаноўлена сучасная сістэма вентыляцыі, а таксама вода- і цеплазабеспячэння. На будаўніцтва асвоена амаль 6 миллионов рублей. Неоднократно, как к депутату, обращались жители данного микрорайона с просьбой построить детский садик. И вот это дело свершилось. И сегодня гордость и радость каждого из нас мы испытываем и считаем, что дальнейшие наши планы совместно и органов власти, конечно, и депутатского корпуса думать о строительстве школы в данном микрорайоне. За апошнія 2 десяткі год гэта першы дзіцячы садок у Оршы, які быў узведзены з нуля. Для аршанцаў гэта сапраўдны падарунак. Аналогичный детский сад построен в городе Глубоком. Он введен в июле этого года. Я думаю, что и в дальнейшем мы будем строить только такие детские садики, где дети будут приходить как к себе домой. На сегодняшний момент у нас строится детский сад в городе Витебске. И, конечно, на следующий год мы посмотрим в одном из районных центров, может, в городе Новополоцке, мы обязательно будем продолжать строительство детских дошкольных учреждений. З узвядзеннем новага дзіцячага садка вырашылі праблему забеспячэння месцамі ў дашкольных установах Оршы. Зараз яны могуць прыняць амаль 9 тысяч дзяцей. І калі ўлічыць, што мікрараён прырастае, ужо зараз паўстае неабходнасць будаўніцтва тут новай школы. У нас как раз неделю назад прошло обсуждение генерального плана в Орше. Мы внесли некоторые корректировки. Для того, чтобы именно имелась возможность расширять и социальную сферу, в том числе и строительство, возможно, если будет идти рост населения, и детскими садами, и школами. Поэтому, я думаю, со временем и здесь, в Заднепровье, дальше будет расширяться жилищный массив. И я думаю, что мы скоро придем к тому, что нам нужно будет и детский сад, и школа. Прыгожы будынак арганічна ўпісаўся ў агульную кампазіцыю забудовы мікрараёна. Уражвае і вялікая тэрыторыя дзіцячага садка. Тут размешчаны гульнявы спартыўны комплекс, а таксама інтэрактыўная пляцоўка для вывучэння правілаў дарожнага руху. Інна Кірыенкова, Александр Петровецкі, навіны Орша. Праблемы і перспектывы юрыдычнай адукацыі са студэнтамі і выкладчыкамі Полацкага дзяржуніверсітэта абмеркаваў старшыня Вярхоўнага суда Беларусі Валянцін Сукала. Ён наведаў новы вучэбны комплекс юрфака і высока ацаніў яго тэхнічнае аснашчэнне інавацыі ў адукацыі. У эксклюзіўным інтэрв'ю нашай здымачнай групе галоўны суддзя краіны расказаў пра будучае скарачэнне не толькі набору на юрыдычныя спецыяльнасці, а і юрыдычных факультэтаў у цэлым, дзеля павышэння якасці падрыхтоўкі спецыялістаў. Падрабязней пра гэта ў наступным матэрыяле. Візіт старшыні Вярхоўнага суда Беларусі ў ПДУ пачаўся з экскурсіі па новым вучэбным комплексе юрфака. Перш-наперш алея славы. На фотаздымках знакамітых выпускнікоў Валянцін Сукала знаходзіць і сваіх калег. Гэта не здзіўляе, падрыхтоўка юрыстаў у Полацку на высокім узроўні. 1,5 года таму факультэт атрымаў новую прапіску. Суперсучасны комплекс з 4 карпусоў, аснашчаных па апошнім слове тэхнікі. Зала суда, крыміналістычная лабараторыя, мультымедыйныя аўдыторыі. Вучоба тут максімальна спалучаецца з практыкай.
В прошлом году был открыт региональный учебно-научно-практический юридический центр, в рамках которого это как такая площадка для совместных действий науки, образования и практики. И вот мы приглашаем постоянно представителей различных организаций, судов, управления юстиции, адвокатуры, нотариат, прокуратуры, следствия. И работаем над тем, чтобы студенты на самом деле имели практикоориентированную подготовку, а не только вот учились по учебникам. Такога падыходу не стае юрыдычнай адукацыі Беларусі ў цэлым. Выпускнікі не бачаць сябе ў прафесіі. Дыплом юрыста гэта модна і прэстыжна, аднак праваахоўныя і судовыя сістэмы пры гэтым не атрымліваюць прафесіяналаў. Вердыкт старшыні Вярхоўнага суда адназначны. Завочную і пазабюджэтную адукацыю неабходна абмежаваць. Браць не колькасцю, а якасцю. Ежегодно на наш юридический рынок, если так можем назвать рынок, где-то выходит около 5000 студентов-юристов. Ну, я еще раз говорю, что только незначительную часть можем практически использовать вот как готовых профессионалов для нас. И это связано в первую очередь с широкой сетью так называемого коммерческого юридического образования. От этого и серьезно страдает качество. То есть мы имеем много юристов, но, к сожалению, не имеем мало хороших юристов. На гэтую тэму старшыня Вярхоўнага суда Беларусі пагутарыў са студэнтамі і выкладчыкамі юрфака. Другакурсніца Крысціна Шчэрбак свой выбар прафесіі абгрунтоўвае цікавасцю да права ў цэлым, а працаваць у будучым плануе ў пракуратуры. Адсюль і пытанне, якое задала галоўнаму суддзі краіны. Вопроса связан с системой наказаний, то есть насколько эффективна наша система наказаний, какие наказания применяются в большей мере, в большей степени, какие в меньшей степени применяются, и как вот эти вот наказания влияют на правонарушителя. Такія сустрэчы з будучымі юрыстамі для старшыні Вярхоўнага суда зваротная сувязь і погляд у заўтрашні дзень айчыннай юрыспрудэнцыі, каб прааналізаваць, якія акцэнты неабходныя профільнай адукацыі. Вольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны Полацкі район. Завяршыліся беларуска-расійскія стратэгічныя вучэнні «Захад-2017». На працягу тыдня прадстаўнікі ўсіх родаў войскаў адпрацоўвалі ўзаемадзеянне і дакладнасць удараў. На тэрыторыі Віцебскай вобласці імітацыя баявых дзеянняў разгарнулася на палігонах Лепельскі і Лосвіда, ля вёскі Дрэтунь на Полатчыне і ў Глыбоцкім раёне. Тут адпрацоўвалі пытанні арганізацыі тэрытарыяльнай абароны. Пасля заканчэння манеўраў на цэнтральнай плошчы горада ладзіўся ўрачысты мітынг. Удзельнікі вучэнняў атрымалі ўзнагароды, подяки и памятные сувениры. С чувством уверенности я могу сказать, что в ходе учения личный состав усовершенствовал свои знания и практические навыки, полученные во время срочной военной службы, успешно обеспечил выполнение стоящих перед ними задач по защите населения и стратегически важных объектов, расположенных на территории района. Данные учения позволили силам территориальной обороны района получить уникальный практический опыт по выполнению стоящих перед ними задач, начиная от призыва личного состава до проведения боевого слаживания, и еще раз убедили в правильности курса, проводимого военно-политическим руководством страны по созданию и развитию системы территориальной обороны. У рамках падрыхтоўкі да вучэнняў у Глыбоцкім раёне правялі сур'ёзную работу па мабілізацыі насельніцтва. У тэрытарыяльныя войскі былі прызваныя каля 200 мясцовых жыхароў. Перад пачаткам захаду яны 2 тыдні правялі на зборах, дзе ўзгадалі неабходныя навыкі. Пасля вайскоўцы раённага штаба і асобнага стралковага батальёна ва ўрачыстай абстаноўцы прынялі ваенную прысягу на вернасць радзіме. Да прысягі былі прыведзеныя і тыя, хто прымаў яе яшчэ ў савецкія гады. Самая жаданая – першая прэм'ера тэатра імя Якуба Коласа ў новым сезоне. Романтычная камедыя сучаснага беларускага аўтара Сергея Гіргеля па матывах французскай драматургіі. Гэта гісторыя пра пошукі кахання і пра тое, што ніякае мастацтва, ніякая творчасць не заменяць блізкага і дарагога душы чалавека. Пісьменнік і кінасцэнарыст Матье шукае сюжэт для новага фільма. Такім чынам ён спадзяецца знайсці шлях да сэрца Раксаны, крыніцы яго творчага натхнення. Матье выкарыстоўвае свайго гостя Дэвіда, забяспечанага, але вельмі цынічнага маладога чалавека, які спрабуе купіць за грошы пачуцці Раксаны. Інтрыга, каму з двух мужчын гераіня аддасць перавагу. Мастацкае афармленне прыдумала Наталья Лавіцкая-Ярмолава. Гэта яе дэбют у якасці сцэнографа. Рэжысёр-пастаноўшчык Ніна Обухова.
не хватает света, не хватает солнца, не хватает юмора, не хватает позитива, не хватает какой-то легкости и возможности каких-то вариантов выйти из этой тьмы. И я думаю, что зрителям, как раз вот нашему витебскому зрителю, будет все-таки очень приятно и очень интересно именно французская комедия. Прежде всего, в моей декорации существует образное решение. Это когда зритель может прийти и посмотреть не только на игру актера, но и подумать, почему именно здесь стоит этот куб, что он из себя представляет, почему здесь есть губы. Здесь достаточно яркие открытые цвета, которые какую-то мультипликационность создают, но в то же время переносят нас в какую-то, может быть, нереально существующую историю, опять-таки заставляют человека думать. Пераклад п'есы на беларускую мову зрабіў народны артыст Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР Тадевуш Антонович Кокштыс. Старэйшы артыст коласаўскай трупы пасля доўгага творчага перапынку выйдзе на сцэну ў галоўнай ролі Матье. Самая жаданая першая прэм'ера ў новым сезоне адбудзецца на вялікай сцэне тэатра імя Якуба Коласа 22 і 23 верасня. Працягваем выпуск. Экспазіцыю архіўных і дакументальных фотаздымкаў, прысвечаных двум знакамітым майстрам мінулага стагоддзя – Константину Брынкушу і Марку Шагалу, прадставілі музей Марка Шагала ў Віцебску і пасольства Румыніі ў Рэспубліцы Беларусь. Што аб'ядноўвае гэтых геніяльных мастакоў? Яны абодва з'яўляюцца прадстаўнікамі легендарнай парыжскай школы. Карані іх творчасці ляжаць у традыцыях і сімволіцы тых месцаў, дзе яны нарадзіліся. І як пісаў французскі пісьменнік Бенджамен Фандан, ім абодвум уласціва неадольнае пачуццё свабоды. Экспазіцыя Брынкуш і Шагал «Свободное быть собой» праходзіць у арт-цэнтры Марка Шагала. Мы не можем говорить со стопроцентной уверенностью, были ли они знакомы, дружили ли они. Скорее всего, были. Но то, что их отношение к искусству и то, что они сделали для искусства начала 20 века и 20 века вообще, очень близко их объединяет. Константин Брынкуш – самый великий румынский скульптор. Это, можно сказать, наше национальное достояние. В этом году, в будущем году несколько юбилеев, связанных с его жизнью. И мы очень гордимся тем, что единственный мемориально-архитектурный комплекс, который он создал, находится в Румынии. Часть нашей экспозиции представляет момент создания одного из самых значимых скульптурных памятников. Это бесконечная колонна. Выстава «Брынкуш і Шагал. Свободное быть собой» прысвечана 130-годдзю з дня нараджэння Марка Шагала і 60-годдзю са дня смерці Константина Брынкуша. І напрыканцы выпуску. Жылінскія касцы з Пастаўскага района вярнуліся з чэмпіянату свету па сенакашэнні з перамогай. Міжнародныя спаборніцтвы праходзілі ў суседняй Польшчы на тэрыторыі Бябжанскага нацыянальнага парка. Паласу даўжынёй у 60 і шырынёй у 1,5 метра пастаўская каманда ў складзе Іосіфа Галяка і Валерыя Каліцкага пераадолела за рэкордныя 4 хвіліны 28 секунд. Права на ўдзел у міжнародным сенакашэнні ім дала перамога на мясцовом фестивале «Жилинские сенокосы». Действительно подготовились, очень серьезно отнеслись, очень ответственно. Ну, понимая то, что действительно это уже честь республики, наверное, на таком уровне. Пастаўскія касцы ўвайшлі ў дружыну ад Беларусі разам з майстрамі касьбы з брэсцкага рэгіёну. На мундыяле яны склалі годную канкурэнцыю 24 камандам з Бельгіі, Францыі і Польшчы. На гэтым пакуль усё, яшчэ больш навін у нашых наступных выпусках. Да сустрэчы. ДДТ – любімыя хіты за ўсю гісторыю групы. 10 лістапада Лядовы палац, інфалінія МТС 712 11 11. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленні сіноптыкаў. Бесквітныя пірожныя Snow Max і рулеты Маміта – салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом.
У ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. Ночью на большей части территории дожди, навальницы, днем переважно без опадков. Ветер усходний 5-10, порывы до 15-20 метров в секунду. Температура поветра ночью плюс 10-15, днем от 18 до 23 градусов тепла. У Витебску воблачно с прояснениями, ночью часом дождь, навальница, днем без опадков. Температура поветра ночи плюс 10-12, днем 21-23, выше за 0.